Добрый день, поважанные сябры! Продолжаем читание казачной истории, якую написала письменница Кацярына Хадасевич-Лесавая, и называется она «Падарунак караля». Учора мы с вами закончили читать тем, что Веленда выконала свою мелодию, якую она подрыхтовала до гэтага балю, и повинна была покинуть палац, подняться ў сваю вежу, у свой покой и там заставаться, потому что яна не королевская особа, не королевской крыві. Дзяўчыне было неяк цяжка на сэрцы, и яна вырашыла падыхаць свежым паветрам на балконе, и раптам ёй падалося, што яна чуе нейкія галасы знаёмыя. Яна ўслухалася і зразумела, што гэта той каралевіч, які хацеў згуляць з каралём у карты, пра нешта размаўляе са сваім слугой. Калі яна прыслухалася, то зразумела, што яны задумалі нейкую дрэнную справу. Яны хацелі атруціць караля. І гэты слуга прынёс свайму гаспадару атруту, якой адной кропелькі ўжо хваціла для таго, каб кароль памёр. Веленда не магла гэтага прыняць. Яна зразумела, трэба як-небудзь ратаваць караля, але як? Яна кінулася да стражы, каб папасці ў палац, але ж яе, конечно, нікуды не пусцілі, таму што яна не павінна была прысутнічаць на гэтым бале. Толькі для каралеўскіх асоб, так ёй сказалі. Я скрыпачка, я буду граць на скрыпцы. У нас загад пускаць толькі каралёў і каралеў. Яна не ведала, што ей рабіць, і раптам яна кинула позірк на падвакеннік, там стаялі шахматы, якімі яны гулялі з каралём час ад часу. І яна такая думка яе наведала: вось бы мне даход да раніцы стаць каралевай. І на роспачы гэту думку агучыла і раптам кинула позірк на гэтых шахматных фігур і на каралеве зіхацеў дыямент на адной з гэтых каралеў. І гэта была карона, якая вянчала кроткую постаць шахматнай каралевы. «Ой, мой адзіны шанец!» – прашаптала скрыпачка, схапіла з падаконніка шахматныя фігуры і кінулася ў свой пакой. Па дарозе яна сцягнула са стала ў каміннай зале абрус, у чорна-белую шахматную клетку, са сваёй шафы дастала ўсё, што толькі было яе чорнага або белага колеру, і пачала проста на сабе ствараць строй. Эфектна закруціла вакол стану абрус, перахапіла на тонкай таліі шырокім поясам яго, апранула аксамітнае балеро з высокім каўняром, нацягнула на карункавыя пальчаткі, боты на абцасах абула, адзін чорны, адзін белы. Са скрыні ўзяла абручак для валасоў з вэлюмам і на яго прымацавала ў рад шахматы. Атрымалася сапраўдная карона, сярэдзіну якой упрыгожыла тая самая шахматная каралева, што і падказала Велендзе гэту ідэю. Узяла дзяўчына чорную лакіраваную скрыпку і белы смычок і рушыла ў залу. Грацыёзнай хадой, гучна стукаючы па мармуровай падлозе абцасамі, яна рашуча падышла да вартавых і ўладна выгукнула: «Дарогу каралеве!» Упэўненасць яе голаса і хады змусілі вартавых апусціць вочы долу, як і належала перад каралеўскімі асобамі. Яе строй нагадаў ім, што існуе такая каралева, а прыкрыты вэлюмам твар не даў ім пазнаць тую самую скрыпачку, што нядаўна прасілася пусціць яе на баль. Сінхронна яны адкрылі перад Велендай дзверы залы. Ледзь пераступіўшы парог, чорна-белая госця ускінула на плячо скрыпку, смычок дакрануўся да струн, і палілася дзівосная мелодыя. Яна была такая загадкавая, яркая, зачароўвала рытмам, вабіла неверагоднай экспрэсіяй. Гэта быў экспромт скрыпачкі, перапранутай у казачны строй. Яна ішла праз залу прама да караля Якава і натхнёна грала. Усе позіркі, уся ўвага гасцей была прыкавана да гэтай загадкавай асобы. А яна старалася суняць гучны набат уласнага сэрца, якое ад трывогі за караля гатова было выскачыць. Веленда імкнулася зразумець, ці назваў ужо ўладар свайго пераемніка, ці паднёс
Падступны каралевіч страшны кубак. Вой жа ён, гэты жудасны чалавек, стаіць побач з каралём і трымае ў руках залатыя келіхі. Нарэшце яна пераадолела вялізную залу, спынілася перад каралём, завяршыла дзівосную мелодыю фінальным акордам і схілілася ў паклоне. Апладысменты ўзарвалі цішыню, якая ўсталявалася ў зале, як толькі змоўкла скрыпка. «Чароўная каралева!» – выкнуў хор галасоў. «Каралева музыкі!» – прызналі талент артысткі замежныя музыкі. Кароль Якаў узяў за руку госцю, павярнуў яе да прысутных і дадаў: «Новая каралева маёй дзяржавы! Вітайце яе вялікасць!» Зноў аглушальная цішыня скавала залу. Ніхто не чакаў такога выніку. «Не можа трон заняць асоба не каралеўскага рода! Не дапушчу самазванку да ўлады!» Злым голасам выгукнуў статны каралевіч і звонка паставіў на стол келіхі з атрутай, якія трымаў. Кароль Якаў паблажліва ўсміхнуўся ў адказ на гэтыя словы, потым павярнуўся да гасцей у зале і запытаўся: «Мае вушы непераможнага ўладара правільна пачулі, што вы падтрымалі мяне і асабіста правільна назвалі, і абсалютна, прабачце, правільна назвалі абраную мной пераемніцу каралевай. Хто ж мог не падтрымаць такога магутнага караля? Правільна, правільна пачулі вашы вушы. Мы назвалі яе каралевай», – гучна пацвердзілі госці. Толькі падступны каралевіч не хацеў мірыцца з тым, што яго планы парушаны. «Не можа нейкая скрыпачка дзяржавай кіраваць, розуму не хопіць», – сказаў ён. «Ці не лічыш ты сябе разумнейшым за яе?» – запытаўся кароль Якаў. «Хіба можна параўноўваць?» – зморшчыўся каралевіч. «Можна, а зараз мы гэта і праверым. Дошку і фігуры сюды», – загадаў гаспадар. Слугі імгненна паставілі на стол шахматы. А ўладар дзяржавы абвясціў: «Калі ты, каралевіч, не пераможаш у гэтай партыі, я назаўсёды выганю цябе са свайго каралеўства». Каралевіч пагадліва адказаў: «Я выйграю і займу трон». Збянтэжаная Віленда толькі слухала, здавалася, што ёй усё гэта сніцца. Словы ўладара: «Новая каралева маёй дзяржавы, вітайце яе вялікасць», нападкі падступнага каралевіча і шахматная партыя, ад якой залежыць так шмат. І калі яна не пераможа… Чорныя і белыя клеткі на дошцы скакалі перад яе усхваляваным позіркам. Шахматныя фігуры расплываліся. «Гульня пачынаецца», – абвясціў кароль Якаў. І ніхто больш не глядзеў на факіраў, не любаваўся экзатычнымі звярамі, не сядзеў на тэатральнай пастаноўцы, не частаваўся выкшталцонымі стравамі. Усе сабраліся вакол стала, за якім распачалася шахматная партыя. Віленда ведала, хто перад ёй, які страшны гэты чалавек. Зараз ад яе залежаў лёс цэлай дзяржавы. Яна села роўна, як струнка на яе скрыпцы, паглядзела ў добрыя вочы караля Якава, і ён блаславіў яе кіўком. Канешне, Віленда выйграла гэту партыю. «Шах і мат», – агучыла яна. Падскочыўшы, раз'ятраны каралевіч дошку перакуліў, фігуры шпырнуў са стала. А кароль Якаў гучна абвясціў: «Прама цяпер ты пакідаеш мой палац і межы маёй дзяржавы і ніколі больш не маеш права тут з'яўляцца. Калі парушыш загад, навечна трапіш у астрог. Прэч!» Чырвоны ад злосці, твар каралевіча перакасіўся страшнай грымасай. Сціскаючы кулакі, ён шырокімі крокамі рушыў з залы. Дзверы перад ім расхяснуліся. І як толькі каралевіч выйшаў за парог, да яго з паклонам кінуўся яго служка. «Віншую вас, новы ўладар магутнай дзяржавы!» Зароў дзікім голасам гаспадар і з усяе моцы штурхнуў свайго слугу.
Варту паслалі следам, каб прасачыць за выгнаннікам. Дзверы залы зачыніліся, і ўсе зноў скіравалі позіркі на Віленду. «Вітаем! Вітаем яе вялікасць!» – крыкнуў адзін голас, і да яго далучыліся ўсе астатнія. Зайгралі паланез, і кароль запрасіў на танец новую каралеву. «Мне ўсё гэта сніцца?» – запыталася Віленда. «Не, ты сапраўды зменіш мяне на троне, моя дарагая. Гэта мой табе падарунак. Я даўно лічу цябе за сваю ўнучку і ад гэтага шчаслівы», – адказаў кароль Якаў і дадаў. «Лепш за цябе нікога няма. Ты самая добрая, шчырая, разумная, таленавітая. Моя дзяржава у надзейных руках». Да самага світання грымеў баль у каралеўскім палацы. А потым Віленда сапраўды стала каралевай. Кароль адпачываў спакойна па начах, даваў парады новай каралеве, а яна вучыла яго граць на скрыпцы. Вось так прыгожа заканчваецца гэта казачная гісторыя. Хачу сказаць, што, як і заўсёды ў кнігах Кацярыны Станіславаўны, тут змешчана вандрульня, якая называецца «У каралеўскім палацы». Набыўшы гэту кнігу ў кнігарнях або ў бібліятэках, паважаныя сябры, вы можаце накіравацца і пагуляць па каралеўскім палацы, адказаць на пытанні, выканаць заданні, дайсці да фінішу і сесці на трон. Так што у вас ёсць такі шанец таксама стаць каралём ці каралевай. Кніжка прыгожая, прыгожа ілюстраваная мастаком. Ось такая некалькі ў сучасным строю такім новая каралева Віленда. Малюнкі да гэтай кніжкі стварыла мастачка. Зараз паглядзім. Яна яшчэ імя ёй невядомае. Інна Марозава. Інна Марозава. Я дзякую вам за ўвагу і спадзяюся, што кніжка вам, казка у кніжцы, якая змешана, спадабалася. А яшчэ хачу дадаць, што заўтра ў музеі беларускай літаратуры на Богдановича адбудзецца творчая сустрэча з пісьменніцай, выстава яе твораў. Я запрашаю вас на гэту цудоўную падзею, і вы самі зможаце пераканацца, што Кацярына Станіславаўна сапраўды кніжная фея. А я з вамі развітваюся і чакаю вас на канале «Казкі на канапе».